Раздзел 3. Апошняй зімовай дарогай таркайлы завезлі на арандаваную зямлю дрэва, цэглу і дзікі камень. Пачалі будаваць сховішчы, а насупраць на былых клінах Браніборскага бровар, баракі і домікі для вінакура і механіка. Алесь цяпер часта ездзіў туды. Спачатку санна, потым, калі сапсавалася дарога, верхам. Амаль кожны дзень прыязджала туды і Сабіна. Загорскі назіраў за выкананнем усіх правіл, прадугледжаных у кантракце, пікіраваўся з дасціпным чэхам-механікам, яна з сядла слухала іх. Алесь не ведаў, як абвастраецца знаходлівасць, калі два мужчыны вастрасловяць не на жывот, а на смерць у прысутнасці дзяўчыны. Ён толькі пачаў рабіцца мужчынам, і гэта быў першы ягоны прадвесень. Таму ён не ведаў, чаму халодныя Сабініны вочы цяплеюць, калі яна глядзіць на яго, і ў такія хвіліны адчуваў сябе няёмка. Усё было скончана, і ён дзёўб сам сабе, што не хоча ранейшага, што яно не патрэбна яму, што ён больш не кахае. Хлусіў сам сабе, але прымушаў сябе забыць. І ўсё адно ў такія імгненні ён, нават праводзячы Сабіну да дома Таркайлаў, раптам змаўкаў і глядзеў на бязмежныя наздраватыя снягі і праз іх невідушчым шырокім позіркам. Ёй хацелася спытаць: «Дзе ты?» Але яна толькі ўнутрана згіналася, з болем разумеючы, што ён побач, і не побач, і побач ніколі не будзе. Разумная і іранічная дзяўчына адчула, што гэты хлопец, якому відавочна не было да яе ніякай справы, прынёс, з'явіўшыся ў іхні дом, вялікую бяду для яе. Таму што яна выявіла нечакана для сябе, недзе ў нетрах сваёй істоты, цёплы агеньчык прыязнасці. Толькі да яго. Для таго, каму ён ніколі не будзе патрэбен. Знявечанае выхаваннем, халоднымі дартуарамі і халоднымі, як лёд, калонамі актавай залы шляхетнага інстытута, а ён лепей за ўсё іншае забівае давер, добрае пачуцце і людскасць. Яна раптам зразумела, што часам у свеце бывае і нешта іншае, тое, чаму не вучылі ні малодшых, ні пепеньерак. Чаму іх сапраўды вучылі? Старэйшыя абажанню да лысага настаўніка, прыгожага пісьменства ці свяшчэнніка, класныя дамы, якіх на гарматны стрэл нельга было падпускаць да юных душ, варожаму стаўленню да ўсёй моцнай паловы чалавечага роду. Маці яна не памятала. І на глебе крыўды, холаду і мярзоты афіцыйнага выхавання ў інстытуце вырасла дзічка з бездакорнымі манерамі, дрэўца з лёду, чалавек, якому не было клопату да ўсіх іншых людзей і іхняй цеплыні, і ў якога быў толькі востры і халодны розум, каб не разгубіцца і не загінуць у гэтым варожым і халодным свеце. Вайна супраць усіх. Вайна да апошняга. Вайна, прыкрытая разлічанымі і халоднымі паводзінамі, ветлівасцю, пільнасцю і ядам. Вайна, у якой усе сродкі былі добрыя. Ёй упершыню не хацелася гэтага, а ён не заўважаў. І тады, думаючы, што разлука лепш за ўсё паможа, яна адпрасілася ў дзядзькоў, пакуль не скончыць у новым пасёлку дом для яе, паехаць адсюль. У Пецярбург. Тыя вымушаны былі дазволіць. І Сабіна на некаторы час знікла з Алесевых вачэй. Нечакана, так, як з'явілася. Абое не думалі, што жыццё сутыкне іх, ды і як яшчэ сутыкне.
За дзень да ад'езду Сабіны з'явіўся ў Загоршчыну Мсціслаў Маеўскі, знерваваны да апошняга. Дайшлі чуткі аб алесевых прагулянках. Пастрыжныя браты сядзелі на доўгай тахце. Белавалосы Мсціслаў з ледзь прыхаванай грымасай страшэннай агіды курыў бацькаву цыгару. Голас, звычайна такі прыемны, загучаў груба, калі ён урэшце кінуў першае слова. «Суцешыўся?» «Чаму не?» — халодна адказаў Алесь. «Віншую», — сказаў Мсціслаў. «Памяць каціная. Калі ты з сябрамі так, з сябрамі не так». Алесева сэрца падала ад жалю. Але зрабіць нічога было нельга. «Звязаўся з Таркайламі», — сказаў Мсціслаў. «А ты ведаеш, што пра іх кажуць? Ты ведаеш, хто яны? Гэтыя старасветчыкі, гэтыя святыя ды божыя старазаветныя шляхцюкі. Яны горла за свае грошы перарваць гатовы. У іх замест сэрца, калі та, замест мозгу, калі та. Яны з тых страшненькіх, што добрыя да чалавека, проста хоць ты іх да скулы кладзі, аж да таго часу, пакуль справа не дойдзе да іхніх інтарэсаў. І тут яны заб'юць учарашняга сябра». Калі звязаўся азначае «адзін раз пабыў у доме», я сапраўды звязаўся. «Угу», — сказаў Мсціслаў, «і кожны раз вас конных бачыць. Удваіх. Ад браніборскіх былых кліноў да Таркайлавай павароткі. Чорт палову свету аббегаў, пакуль вас не знайшоў, ды адзін да аднаго не штурхнуў». Алесь усміхнуўся. Трэба ж і чорта ўважыць, калі яму столькі бегаць давялося. «Што ж», — сказаў Мсціслаў, — «як сабе хочаш. Проста яшчэ і гэтыя чуткі дайшлі да раўбічаў». «Ну і што? Хіба там яшчэ нехта цікавіцца мною? Я думаю, да гэтага вас яшчэ можна было памірыць». Раўбіч таксама адышоў трохі. Зразумеў, што ўсё гэта не больш як брыдкія плёткі. Адкуль гэта ён раптам такі разумны стаў? З ім Бескуповіч гаварыў сур'ёзна. Пасля твае прамовы. А ты тут з Сабінаю. Трымаў ты сябе проста як хлапчынка. Чуткі дайшлі да Міхаліны. Усё, відаць, з той самай крыніцы ведаюць. Што? Што ты нібыта аддаў пустку па такой таннай цане, бо спадзяешся ў хуткім часе парадніцца з Таркайламі. І нібыта з панам Юрыем даўно дамоўлена і ягоная згода ёсць, бо ён слова не сказаў наконт арэнднай платы, прапанаванай табе. Алесь збялеў. Як? На вечныя часы, сказаў Мсціслаў. З умовай пабудовы сховішчаў. Цяпер нават тыя, што верылі наконт таго, што ты з Геленаю невінаватая, маўчаць. У Загорскага перахапіла дыханне. Удар быў разлічаны і страшны. Ён ускочыў з месца. Я ж нічога. Яна заўтра... І асекся. Усё адно, нічога нельга было растлумачыць людзям, якія не верылі яму, а верылі абрыдліваму паклёпу. Ён не разумеў толькі, што тут не толькі гонар, але яшчэ і абражанае самалюбства Франца, і яго адрынутае каханне, і яшчэ зласлівасць іншых, і неўраўнаважанасць Майкі, якой ён быў неабыякавы, а значыць, слушнасць мела ў сабе элемент няслушнасці. Няхай! Цяпер гнеў біў і яго. Чорт з ёю, калі так. Медальён вярнуць? Не, здзівіўся Мсціслаў. І добра, я ўсё адно не аддаў бы. Плёткам пра мяне паверыла. Не хачу я такіх, не хачу.
Не было ў мяне нічога з Сабінаю. Але ўжо калі яны так, я з самай беднай дзяўчынай ва ўсім Прыдняпроўі ажанюся. Простай, добрай. Мсціслаў сядзеў сур'ёзны. Паверыў Алесю. Ты пачакай, глухім голасам сказаў ён. Ты спачатку дачакайся майчынага вяселля. Алесь ляснуў зубамі і сеў. З кім? З Іллёй Хаданскім. Калі ўжо так лёгка адступіўся, калі яна... У голасе Мсціслава прагучаў раптам глыбока схаваны адчай. Калі вы абое адно ад аднаго так лёгка, як з Хаданскім. Так, Мсціслаў казаў гэта, нібы яго душыў нейкі клубок. Пасля весткі аб гэтай пустцы яна як драўляная хадзіла з тыдзень. Пазаўчора гэты з'явіўся, прызнаўся ў каханні. І што? Дала згоду. Праз месяц заручыны. Алесь глядзеў у кут. Потым барва кінулася яму ў твар. Ён адчуў млосную гарачыню ва ўсім целе. На хвіліну здалося, што ён вар'яцее. «Ну, — сказаў ён, — ну, гэтага я і чакаў. Несправядлівасці. Самай абрыдлівай. У іх гэта заўсёды так. Абы прычына была. Адвязацца. Абрыдлівы, подлы род». І тут нечакана для яго узвіўся Мсціслаў. «Не смей! Не смей іх! Ты зараз поскудь! Ты брыда! Верыць! Здраджваць!» Алесь стаяў перад Мсціславам, а ўвесь свет вакол заліваўся барвяным туманам. «Не смей яе!» Алесь убачыў, як пастрыжны брат шаруе адной рукой па кісці другой, нібы сцягваючы пальчатку. То што? Бар'ер? Што хочаш, каго хочаш, заўтра ж, але яе не смей, заб'ю. Гнеў некуды знікаў, не ад страху. Проста Алесь зразумеў. Усё задушыўшы ў сабе дзеля брата, Мсціслаў зараз бачыў, што брат адступіўся, а значыць, здрадзіў яму і ягонай ахвяры. І зараз апошні ўсплёск таго, былога, задушанага, прымушаў яго да канца бараніць майчыну чысціню, а значыць, яго, Алеся, і самога сябе. І значыць, гэта было вышэйшай праявай таго сяброўства, якое рэдка бывае на зямлі, і за якое яны зараз збіраліся плаціць адзін аднаму куляю ў лоб. Мсціслаў раптам асекся, угледзеў аблічча Алеся. Ён яшчэ ніколі не бачыў, як людзі плачуць без слёз. «Мсціслаў, братка, то ты так кахаў яе!» З хвіліну вісела маўчанне. Потым Алесь паклаў рукі на плечы Мсціславу. «Даруй, ты ідзі да яе, ідзі, разбуры ім усё, адбі ад Хаданскага, ідзі!» «Ніколі», — сказаў Мсціслаў. Назаўтра Мсціслаў паспрабаваў расказаць Міхаліне Раўбіч аб сапраўдным жыцці Алеся, аб разлічанай знявазе, якую чыніў яму невядомы вораг, аб тым, што лепей бы прымірыцца, разарваўшы непатрэбныя заручыны, але сустрэў крыўду, схаваную за вонкавай абыякавасцю. Заручыны разрываць было нібыта позна. Размова скончылася нічым.
Суцяшаў дзед. Калі ўнук вяртаўся вечарам у вежу, не мог больш у загоршчыне. Стомлены, пасівералы ад дзённай скачкі па нівах і пушчах, галодны, часам мокры вышэй калена, шукаў дарогі каню. Пан Даніла сядаў ля яго ў бібліятэцы і, паглядаючы ў агонь, казаў: «Я ведаю, табе зараз здаецца, што ўсё мінула, усё скончана». Алесь ніколі не дазволіў бы такой размовы бацькам. А дзеда не трэба было саромецца, ад яго нічога не трэба было хаваць. Дзед ведаў, тут нічым не паможаш, і кожны павінен сам прайсці гэта, стаць мужчынам, сам знайсці выхад. Ён толькі чакаў, каб якраз у гэты момант, не раней і не пазней, даць параду. Крызіс, ён разумеў гэта, яшчэ не прыйшоў. А тым часам нічога не скончана. Яны хутка заручацца. Хутка. Стомленыя вочы дзеда глядзелі ў вочы хлопцу. Заручаны. Гэта не вяселле. І нават вяселле яшчэ не канец. Разумееш, на зямлі існуе адзіная непапраўнасць, адзіная незваротнасць. Гэта смерць. Пакуль яна не прыйшла, усё можа змяніцца тваёй воляй або капрызам лёсу. Але ж нашто так мучыцца тады? У глыбокіх вачах нараджаліся хітрыя іскры. А ты што, зручнасці хацеў? Яна ж зненавідная сапраўднаму каханню. Лёгкасць гэтая, зручнасць. Усмешка, нібы не вытрымаўшы, з'яўлялася нават на ўладных вуснах. Авідзій не дурань быў, калі даваў параду. Якую? Заходзіць праз акно, нават калі нішто не перашкаджае заходзіць праз дзверы. «Quod datum ex», скандаваў ён, «facili longum male nutrit amorem». Тое каханне, што лёгка дораць, не цягнецца доўга. І станісты, ганарыста моцны схіляўся да агню. Вось агонь. Часам ён бывае далёка, але ўсё адно, ідучы па гурбах, радуйся, што бачыш яго. Няхай пакуль што далёка. З часам дойдзеш. І я табе кажу, чым болей змерзнеш, тым большае будзе шчасце працягнуць да яго рукі. А калі зусім замерзнеш? Глупства, ідзі. А ўпадзеш? Выйдуць насустрач з агнём. Самі прынясуць. Мужныя не гінуць. Ківаў галавою. Не ты адзіны. Уся наша прыдняпроўская парода такая. Бяда наша — пакланенне перад тымі. Гора злашчасце нейкае. Вось і мой бацька, твой прадзед. А, лухта. Гэтым мы над імі больш пануем, чым нейкая свіння бойкай ды знявагай. Нас так проста не кінеш, не з тых. А кінеш па дурасці ды па звычцы да бабскага адвечнага рабства. Сама вернешся. Пакланенне моцнага — гэта, сыне, рэдкая рэч на зямлі. Так што вышэй нос. Дзед не суцяшаў. Ён проста ўсё разумеў, і рабілася лягчэй. Хмары, якія дзень і ноч цягнуліся над раўнінамі і ярамі, паступова з'ядалі снягі. На самых высокіх курганах з сонечнага боку сышоў снег,
і ў праталінах звісалі пасмы сухой травы, ды курэла вільготная зямля. Чарнелі бакі курганоў. Бацькі дыхнулі цяплом з магіл. Ад паўдня і да першай зоркі звінелі над зямлёй галасы. Ля сціртаў і на курганах дзеўкі і хлопцы гукалі вясну. Стаялі тварамі на поўдзень і кідалі ў празрысты абшар страсныя воклічы. У душу закрадалася дзіўная знямога і мука. Алесь нібы ашалеў за гэтыя дні. З самай раніцы, шукаючы палёгкі, часта не снедаючы, сядаў на коня і аб'язджаў многія і многія абшары. Ахрыплы ад ветру, з цяжкай ад сонца галавой, ён гойсаў ад пушчы да пушчы, пазбягаючы вёсак і вялікіх дарог, нібы ачмурэлы ад першай сапраўднай вясны, ваўчок-пераярак, сам не ведаючы, куды яго цягне і што яму трэба. Вакол было сонца, раставалі пад ім шэрыя наздраватыя сумёты, бялелі далечы. Дарогі нібы падымаліся вышэй палёў. І ў гэтым вялікім свеце толькі яму з яго незразумелым незадавальненнем не было месца. Першы жаўрук захлынаўся над снягамі, і яму было добра, бо гэта ён толькі што прынёс і падарыў нівам сонца. А што рабіць мне? Трывожна крычаць гракі, быццам дражняць чымсьці невядомым. Раптоўны, страшны ўскрык. Вось на вітахмоўскай стайні гігоча жарабец. Дзікім, не такім, як заўсёды гікам. Такое ржанне, што нездарма, відаць, поверыла дурная баба з казкі словам мужика. А гэта, любая, нашага пана чэрці дзяруць, то вось ён і раве дурным голасам. Коцікі вярбы, коцікі, коцікі, коцікі вярбы. Зялёная на злом галінка вішні, якую, едучы верхам, можна трымаць у роце, заплюшчыўшы вочы, адчуваючы вільготны водар, свежую горыч і яшчэ штосьці невядомае. І раптам амаль спуджана ўскінуць вейкі ад трубнага гарластага клічу. «А ўжо, дзеўкі, вясна ідзе!» Здалёк з вёскі, нібы ў тон воклічу, адказвае хрыплы, дрымотны крык пеўня. Першая зорка ў вышыні. Празрыста-сіняе неба над густа-сіняй зямлёй. Але мяккая свежасць паветра не прыносіць спакою. Далячынь трывожыць, хвалюе, кліча. І куды б ты ні павярнуў коня, насустрач табе з курганоў лятуць і лятуць трывожныя галасы. «Дай, Марышка, ключы!» Зноў лёт коня, але здалёк, з другога кургана, адклікаецца другі голас. «Дай, уладак, ключы!» Баліць галава, і не знікае знямога, і чаканне поўніць грудзі, і вецер свішча ў вушах, але скакаць няма куды. Вось з трэцяга кургана. «Адамкнуць зямліцу!» І яшчэ аднекуль, зусім здалёк. «Выпусціць травіцу!» Куды ўцякаць, калі веснавымі вечарамі, прагнучы нязнанага, лямантуе з курганоў аб вялікім сонцы ўся родная зямля? Божа, дапамажы мне, дапамажы.